Мяне ахопліваюць супярэчныя пачуцці. З аднаго боку, я сапраўды рады і шчаслівы, што я на волі, я магу бачыць сваю сям'ю, жонку, знаёмых, сяброў, то я магу рэальна жыць у вольнай краіне, як бы банальна не гучалі гэтыя словы, вось, там п'янае паветра волі, там все это такія баналізмы, яны зараз датычацца мяне, таму што я першы дзень, калі пасля зняволення выйшаў у Вільні, прайшоў там на спатканне па Вільні, там сустрэча была прызначана, я рэальна там п'янеў ад гэтага паветра, таму што ты апынаешся в іншай сітуацыі. Вось. Але з другога боку ёсць пачуццё, канешне, прыкрасці пэўнай, таму што это проста абмен, гандаль. Да? Вось нас памянялі там на калій. Колькі я каштую? Там тону калія ці там 1000 тонн калія. Як бы ты атрымліваешся таварам такім абменным. Вось. І яшчэ раз падкрэсліваю, што вельмі спадзяюся, што гэта першы крок, што пасля вызвалення ўсіх палітычных вязняў будуць наступныя крокі па дэмакратызацыі сітуацыі ў Беларусі, таму што інакш гэты абмен, ён асабіста мне прыемны, но па вялікім рахунку не мае сэнсу. Там памянялі Зміцера на Саўку, а Саўку там яшчэ на каго-небудзь. Што ж тут? Нам трэба спыняць палітычныя рэпрэсіі, каб не было больш вось такіх сітуацый, якая адбылася з намі, і каб людзі маглі больш-менш вольна жыць у Беларусі.